2019 это сапраўды палова тэрміну, але вызвалення я не чакаю. Бо у нас працуе не закон, а загады. Загад зараз такі, трымаць тых, хто не падпісаў прашэнне аб памілаванні, там, дзе яны ёсць. Ну, але, дзякуй Богу, мне значна лягчэй, чым тым, хто ў турмах. Таму, магчыма, чаканне і цярпенне не такое цяжкае. Верагодна, праз месяц-паўтара, але я настроіўся сядзець, калі трэба, то і да званка, як кажуць, да канца тэрміна. Мы гандлюем запчасткамі, в асноўным на савецкую і сённяшнюю беларускую тэхніку. Гэта газы, это стеллажы, вось гэтай стеллажы трактар «Беларус» знакаміты. Мне ў СІЗО КДБ давялося сядзець з галоўным інжынерам трактарнага завода, спадаром Чакам. І ён мне 3 месяцы распавядаў пра трактарныя запчасткі. Я ніяк не мог датумкацца, дзеля чаго мне гэта, прапускаў міма вушэй. Калі патрапіў сюды, зразумеў, што Господ даваў магчымасць падрыхтавацца, бо зараз наноў трэба вучыць разрыўныя муфты, ланжэроны, насосы, все гэтыя найменні. Агулам склад 400 квадратных метраў, 4300 пазіцыяў, самы вялікі ў Пружанскім раёне, і прыязджаюць сюды в асноўным мясцовыя калгасы, якія зараз сталі акцыянернымі таварыствамі. Купляю запчасткі вельмі часта, трактары ламаюцца, як у выпадку з загаднай сяўбой, альбо іншай якасцю нашага кіравання, зразумела, што запчасткі вельмі патрэбныя. Гэта бізнес вечны. Між іншым, гэта фітнес-клуб, можна сказаць, таму што цягаць гэта ўсё жалезе, разгружаць, дапамагаць падносіць і загружаць. Ну, нагрузка прыблізна як у трэнажорным зале.